Новогрудок гайд кропка бай. Відэа экскурсіі па Наваградку і ваколіцам. Гара Міндоўга ў Навагрудку. Старэйшы тапанімічны пункт горада, які ніколі не мяняў сваю назву. Гара Міндоўга ў Навагрудку размяшчаецца па вуліцы Мінскай, былой Траецкай. Існуе паданне, што гара Міндоўга – гэта курган. Месца, дзе быў пахаваны першы і адзіны кароль Літвы Міндоўг на залатым троне з залатой каронай. З 17 стагоддзя на тагачаснай гарадской ускраіне пад назвай гара Міндоўга стварыліся каталіцкія могілкі. Па адных звестках тут хаваліся людзі, якія памерлі ад эпідэміі чумы і халеры. Так эпідэміі былі ў 1590, 1592, 1603 годзе, а ў 1703 годзе загінула амаль ж палова жыхароў Навагрудка. У 1810 годзе у сваіх мемуарах Красноўскі ўзгадвае гару Міндоўг. Гара была значна вышэйшая. На вяршыні яе стаяла занядбалая мураваная капліца, якую паціху мясцовы люд расцягваў на будаўнічыя патрэбы. А таксама з усходняга боку гары мясцовы люд браў пясок. Але ўжо праз 40 гадоў на гары Міндоўгавай хаваюцца як праваслаўныя, так і каталікі. Цікавым фактам з'яўляецца хадатайніцтва навагрудскага святара Лаўра Кляеўскага аб закрыцці публічнага дома на Міндоўгавай плошчы. Айцец Лаўр з пафасам пісаў: «Открытая школа распусты и крыница заражения насельництва с нясильвающими хворобами. Хрысціянскі горад не павінен спакойна глядзець, як наваколіцы нашых могілак і іх сама агароджа асквярняюцца нечыстотамі наведвальнікаў гэтага дома». Як вырашылася дадзеная сітуацыя, невядома. Існуе праданне пра магілу дзяўчыны Крысі, якую вельмі моцна закахаўся італьянскі скульптар Джаванні Перэці, які распісваў віленскія касцёлы. На яе магіле размяшчалася скульптура анёла з жаночым тварам. Сама ж магіла была закрыта мармуровай плітою. Ёсць звесткі, што гэта пліта праіснавала ажно да 50-х гадоў 20-го стагоддзя, пасля знікла. Найстарэйшы з захаваўшыхся помнікаў на гары Міндоўгавай датуецца 1820 годам. Пахаванні на гары Міндоўга працягваліся да 1920-х гадоў. Пасля Другой сусветнай вайны на пляцы, які раней называўся плошча Міндоўга, ладзіліся танцы. А ў канцы 60-х гадоў на тэрыторыі былых могілак былі пасаджаныя дрэвы, але слаўная гісторыя гэтага месца не скончылася. Гару Міндоўга працягваюць увекавечваць у помніках, літаратуры. Гару Міндоўга васпеў Ян Чачот у сваім зборніку песні пра старажытных ліцвінаў да 1434 года. У Наваградку дагэтуль ёсць гара Міндоўга. Там ляжыць ён. Яго помніць люд наш будзе доўга. Быў ён свой кароль ліцвінскі. У 2019 годзе выйшла прыгодніцкая дзіцячая фэнтазі «Таямніца гары Міндоўга», напісаная Міхаілам Зізюком, навагрудскім пісьменнікам. Набыць кнігу магчыма ў краме «Навагрудскія сувеніры». У ліпені 1993 года каля гары Міндоўга у гонар 740-годдзя каранацыі Міндоўга усталяваны валун аўтарства скульптара-летуна. У 2014 годзе да 970-годдзя Наваградка быў усталяваны ля гары Міндоўга помнік рыцар, які вельмі нагадвае Міндоўга з гравюры Віктара Сташчанюка.
Аўтар гэтага помніка Фёдор Сарацев. Помнік быў усталяваны дзякуючы фінансавай падтрымцы ураджэнца Наваградчыны Боткіна Валерія Александровича. Цікава ж даведацца, ці на самой справе тут пахаваны міндоўг на залатым троне з залатой каронай. Магчыма, калі-небудзь праз пакаленне гара міндоўга адкрые свае таямніцы. Падзякаваць за экскурсію і пералічыць любую суму на развіццё канала магчыма па каардынатам у апісанні. Калі хочаце даведацца болей пра гісторыю горада і яго наваколіцам, запрашаю вас на экскурсію. З вами быў экскурсавод Казак Сергей.